Усім прывітанне, вы слухаеце падкаст 42, падкаст for two на дваіх. І сёння наша госця Воля нам распавядзе пра народныя спевы. Волечка, прывітанне. Прывітанечка. Як твоя справа? Як маешься? Слухай, гарую, як кажуць на Палессі. Гарую. Падыходзячы да нашай тэмы, што табе дапамагае ў гэтыя часы? Вось народныя спевы. Калі увогуле гаворка заходзіць пра мову, пра традыцыі, пра культурныя каштоўнасці беларускія, наколькі шмат месца ў гэтым для цябе адыгрываюць народныя спевы? У мяне дакладна гэтая зярнятка любові да народных спеваў прарастала, расло і працягвае расці далей. Спадзяюся, велічэзнае дрэва. Бо я, як і большасць з нас, выраб позняй савецкай выхаваўчай традыцыі. Дома бацькі размаўлялі выключна на расійскай мове, зацікаўленасці нічым беларускам наогул не было. Я бачыла беларускую традыцыю на гарадскіх дзяржаўных святах. А ведаеш, гэтая чарка на пасашок, на марозе кажушок. Гэта мне ніколі не падабалася і дагэтуль не падабаецца. Але, шчыра кажучы, мне здаецца, 99% вось такіх песень гэта стылізацыя. Гэта не стылізацыя, я маю на ўвазе пад традыцыйныя спевы. Гэта, як кажуць, тая зязюля, але не так кукуе. Савецкія аўтары рабілі народную музыку больш зразумелай, простай, можа, такую спрабавалі падрабіць ёй на той момант сучасныя тренды нейкія. Трэба ведаць, трэба адрозніваць, але, канешне, гэтым займаюцца там 3 чалавекі на ўсіх. Астатнія лічаць, што беларускія песні гэта калхоз. Атрымоўваецца, што нават гэтая чарка пад кажушок, яна не адвабіла цябе ад беларускіх песень. І ты зацікавілася і як бы пайшла даследаваць далей і цікавіцца гэтай тэмай яшчэ больш і больш. Да, гэта б штосьці пра адукацыю, пра атачэнне, пра самаразвіццё. Бо ў школе я спявала ў народным ансамблі, дзе спявалі мы такія вось простыя, і дуже-дуже шмат было такіх традыцыйных спеваў. Я па-простаму клічу гэта бабуліны песні. Для мяне гэта, я так нават усім распавядаю, што я не спяваю народныя песні, я спяваю бабуліны песні. І гэта расло ва мне з-за таго, што вось у нас ёсць гэты дзяржаўны, я нават скажу, што гэта наша траўма, дзяржаўныя святы пад шашлычок, і там гэтыя такія вясковыя нейкія простыя спевы, як я кажу, шмат хто лічыць, што гэта калхоз. У мяне наогул ёсць такое у сям'і. Бацька мой лічыць, што беларускай мовы ніколі не існавала, і яе прыдумалі ў кабінетах Сталіна. Та-та-та, такі загавар, ведаеш, так і культуры ніколі не існавала. Яна такая непрыгожая, простая, недарэчная. Крок за крокам, чытаючы, спяваючы, я дайшла да таго, што такое народныя спевы, і для мяне гэта яшчэ больш каштоўна, яшчэ больш неверагодна. Я пачала бачыць, адчуваць, я пачала ведаць пра гэта, але я хачу адразу выпісаць сабе індульгенцыю. Я аматар, я не прафесіянал, я даволі даўно спяваю. У маім атачэнні шмат дзе, якія захапляюцца, распаўсюджваюць, захоўваюць народныя спевы. Але я сябе прафесіяналам не магу назваць. Я нават, можа, не спецыяліст, я аматар. То бок, калі буду казаць сёння ўсялякія глупствы, штось, даруйце мне, магу сабе дазволіць, напэўна. Гэтым якраз і цікава, таму што, профі гэта зразумела. Профі толькі збірае, не толькі спявае, но яшчэ і зарабляе на гэтым якімсьці чынам грошы. Займацца народнымі спевамі як хобі, гэта даволі экзатычна, як мне падаецца, і даволі цікава, таму што ты спазнаеш такую іншы бок беларускай рэчаіснасці, якога ўжо з намі не існуе. Таму што вось у мяне ў галаве укладваецца, што ўвогуле народная творчасць і народныя спевы гэта быў такі
спосаб на рэфлексію таго жыцця, якое было вакол людзей, і яно было вельмі складаным, і трэба было неяк з гэтым змагацца, не толькі там у царкву схадзіць, не толькі там як там і чарку махнуць, але магчымасць паспяваць з жанчынамі там пасядзець, пагаласіць, гэта просто такі элемент катарсісу. Ці так гэта? Наколькі гэта праўда? Ці я ў сабе ў галаве там нешта не Дакладна. Ты маеш рацыю. Для мяне бабуліны песні гэта тэрапія, гэта нейкі такі незвычайны вайб. Гэта часам медытацыя, эмоцыі. У мяне час ад часу мурашы па скуры бягуць. Я лёгка магу заплакаць, пачуўшы ці то, як спяваюць жалебную песню, ці то, як яе спяваю я са сваімі сяброўкамі. Я дуже востра адчуваю гэтую сувязь з продкамі. Я час ад часу думаю пра сваю бабулю, уяўляю, што гэта пра яе, пра мяне, пра нас. Сувязь гэтая дакладна існуе. І вось, ведаеш, гэта па Юнгу калектыўнае, несвядомае. Цікава дазнацца, я зараз займаюся спевамі з маёй настаўніцай з Беларусі. І вось мы пачалі раскрываць мой народны тэмбр беларускі. І яна мне кажа, вось я ўжо зараз адразу чую, што ты магілёўшчыны, адсюль з Падняпроўя. Я кажу, як гэта? Яна кажу, я не ведаю, як гэта. Ты ніколі гэтым не займалася, ты расла там у постсавецкія часы. Але гэта штосьці вось перадаецца, напэўна, з пакалення ў пакалення. Мы нават не можам гэта кантраляваць. Я дапускаю, што людзі з Палесся спяваюць палескай манерай, а з поўначы з Віцебскай вобласці Віцебскай, а вось мы з Магілёўскай, для мяне больш натуральна спяваць манерай падняпроўскай такой. І я дакладна адчула гэтую сувязь пакаленняў. То бок, я нічога для гэтага не рабіла ніколі і не раблю, але з мяне гэта расце, лезе, пырскае, я не ведаю, як гэта сказаць. Пры якой нагодзе ўвогуле спявалі песні нашы продкі? Не толькі жанчыны, але я думаю, што і мужчыны таксама, так? Што яны рабілі? Падчас чаго яны маглі спяваць? Слухай, з любой нагоды спявалі нашы продкі. Песні ёсць. Нават ведаеш што? Захавана шмат кніжак, зборнікаў, даследаванняў, дзякуй небу, было дуже шмат. І зараз ты можаш знайсці ўсё гэта дуже добра. Шмат што ацыфравана. Я лічу, я нават думаю, што большасць на гэты дзень ацыфравана, тое, што не было ацыфравана, ўжо ацыфравана. Можна даведацца, што спявалі з любой нагоды, хутка вось у нас святы велікодныя. Святы гэта самае простае, але потым гэта лёс жанчыны ад народзінаў да цяжкай долі за мужам і ў полі выхавання дзяцей. Мужчыны спявалі пра сваё. Былі абавязкова вясельныя песні, пахавальныя песні. З любой нагоды, і яны такія, ведаеш, прыгожыя, жалебныя. Не так даўно я пачула песню, тое самае пра гэтую сувязь пакаленняў. Мая настаўніца таксама кажа, што нават шмат вясёлых, пазітыўных беларускіх песень напісаныя ў міноры. У нас як? Мажор гэта весела, мінор гэта сумна. Але шмат беларускіх народных песен вясёлых напісаны ў міноры, бо нават у вяселлі ў беларусаў ёсць такі лёгкае адценне тугі і такой. Ведаеш, і я чулі вы, канешне, пра Алену Жалудок і пра яе хіты «Шчучыншчына», вось і яшчэ ёсць хіт, мне дуже падабаецца. Кідышкі, чуты гэтую песню, напэўна. І вось я села, думаю, ой, все, трэба мне ноты, канешне, ў інтэрнэце я не знайшла, трэба мне неяк падабраць. І я сяджу, так, дакладна, няма ніякіх знакаў, гэта до мажор, так і сяк, не атрымоўваецца. Не атрымоўваецца, а песня такая даволі вясёлая. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ну, і я пытаюся, Святлана Сергеевна, кажу, дзе я не магу знайсці гэты гармонію, як яна кажа, така якая тональнасць? Я кажу, до мажор. Яна кажа, Оля, гэта мінор. Я кажу, так песня ж вясёлая. Яна кажа, вось табе і адказ. Нават сёння, ў 2024 годзе, калі нашы тэатральныя дзеячы, зоркі, да, робяць новую музыку, нават вясёлую музыку, гэта само сабой атрымоўваецца, я ўпэўнена. Пішуць новыя вясёлыя песні ў міноры, як нашы бабулі. Гэта вельмі дзіўна, таму што мне падаецца, што нашы продкі проста маглі, зразумела,
не ведаць усіх акалічнасцяў, як складаць песні, і вось нават такія баўляльныя весёлыя песні спяваць на такі сумны манер, таму што яны так умелі. Так. Гэта штосьці ў нашым нацыянальным характары, штосьці такое. Як часта ты сама спяваеш па сваім жыцці? Ці магчыма цябе сустрэць за спяваннем, напрыклад, падчас гатавання сняданку ці там вячэры? Сёння якраз. Да, у мяне муж ведае ўсе песні мае народныя, таму што я іх дуже часта спяваю. Ён час ад часу таксама у душы я спяваю з прыгатаваннем сняданка. І ён таксама штосьці час ад часу «Кощу мы, кощу, канёк прыгожы». І я ўжо чую, што ён гэтыя мае песні ўсе вывучыў і таксама трошку напявае так. І атрымоўваецца, што мы, беларусы, як без песні адносна нядаўна. Ну, вось калі як бы памерла вёска з іх традыцыямі, калі пачалася вельмі магутная урбанізацыя, калі людзі пачалі з'язджаць і гэтыя традыцыі пачалі гінуць самі па сабе. Канешне, у гарадах штосьці падтрымлівалі, але песня, як я разумею, яна жыве там, дзе яе спяваюць, як там, вось проста без нагоды, на сняданак ці ў душы, так? 10 гадоў, я думаю, атрымоўваецца гадоў 50, як без песні жыве беларускі чалавек, але гэта ўсё роўна мае вялікі адбітак унутры, так? То бок тое, што нашы продкі так доўга спявалі і мы так доўга жылі з гэтымі песнямі, для нас вельмі важна. Як ты думаеш, у чым зараз, як гэта можна зараз прабудзіць нейкім чынам, як гэта можна папулярызаваць, як да гэтага можна дагрукацца? Слухай, мне здаецца, мой менш за 50 год, бо, напэўна, ты таксама памятаеш, мае сваякі заўсёды спявалі на дзень народзінах за сталом, пасля, ведаеш, напрыканцы, калі ўжо амаль што ўсё з'елі і выпілі, ўжо такія все вясёленькія, пачыналі цягнуць песні. Я дуже добра гэта памятаю. Я ў дзяцінстве нават трошку думала, саромілася, думала, што яны робяць. Маці, яе сяброўкі, цётушкі мае спявалі абавязкова. Зараз не спяваюць. Вось апошнія часы, калі я ўжо дарослая, вось зараз на святах у сям'і не спяваюць. То бок, напэўна, менш за 50 год не спяваюць. Аднак пра гэта я чытала, што народныя спевы дуже папулярныя. Да пачатку 20-го года, мо яшчэ ў 20-м, былі такія спеўныя сходы. Яны зараз у Варшаве ладзяць іх шмат. У Менску было іх шмат, і людзі туды прыходзілі. То бок зацікаўленасць у гэтым есть. Сяржук Даўгушоў, гэта такі наш папулярызатар беларускай традыцыі, беларускай песні. Упэўнены ў тым, што цікаўленасць у гэтым есть. Ён робіць усё, што можна, толькі ён такі трошкі шалёны на гэты конт, збірае ўсіх і ўсюль, каб паспяваць, і ў Беларусі шмат гэта рабіў. Проста сёння гэта цяжэй рабіць у Беларусі. Што трэба зрабіць, ты мяне пытаў? Караоке трэба зрабіць з беларускімі народнымі песнямі. Чаму не? Я не ведаю. Цяжкае пытанне, перш за ўсё не перашкаджаць і не насаджаць. Я бачу, што я зразумела за гады, што я спяваю народныя песні, часцей за ўсё у такім натуральным, неапрацаваным выглядзе гэта цікава толькі тым, хто гэтым займаецца. Большасць слухае, безумоўна, апладыруе, нават кажа, што ўражан, але ўсім хапае адной, можа, 2 песень, бо гэта такі складаны матэрыял. Зараз давай з табой азірнемся, як людзі рэагуюць на шум, на інвусатыў, на тых, хто перасэнсоўвае народную музыку, дадае яе сучаснае гучанне. Вось калі я гэта бачу, да мяне прыходзяць думкі, што ўсё ж такі, калі працаваць з народнай музыкай па-іншаму, можна выхаваць любоў і цікавасць да бабуліных песен. Я надуючы пачула такое меркаванне, каб захаваць нашу мову, трэба не лічыць гэта мовай нашых продкаў, а трэба зрабіць так, каб гэта стала мовай нашых нашчадкаў. Мне здаецца, што гэта пасуе і да народных песень. Карацей, трэба асэнсоўваць, час рухаецца, і мы рухаемся побач з ім. Сучасныя рытмы, тэмпы, тэхналогіі пасуюць народным
песням. Я бачу, як шмат матэрыяла, контента робіцца. Можа, канешне, у мяне есть гэты... Так, ты бачыш гэта так. як бы па-свойму. Да, вакол мяне шмат гэтай інфармацыі, вакол іншых людзей няма. Але я бачу і новыя гурты, і новых песняроў, я бачу, колькі робіцца, я бачу, які ёсць вялікі запрос на этна-адзенне. Зараз толькі лінівы не зрабіў нейкую калабу, ці то не выпусціў байку, майку, ці што яшчэ, з арнаментам, ці неяк перасасоўваючы народныя строі. Я гляджу, як гэта папулярна, як людзям гэта падабаецца. Напэўна, ёсць гэтая зацікаўленасць, но яшчэ ж, канешне, калі забараняюць, як заўсёды, як звычайна, самае смачнае, гэта забароненае. Я лічу, што гэта памылка нумар 1 тых неадукаваных баранаў, которые зараз спрабуюць знішчыць нашу культуру. Дакладна, апошнія ўжо гадоў 30 вельмі шмат моцы, сілаў нашы артысты і музыкі надаюць, каб захаваць традыцыю, захаваць гэтыя песні. Я для сябе магу прыгадаць тое, што на мяне вельмі шмат паўплывала. Гэта гурт «Палац» альбомам «Дарогі». Гэта для мяне ўвогуле быў проста разрыў мазгоў, таму што я гэта яшчэ слухаў на касеце і на магнітафоне «Беларусь». Аналагавы такі цёплы гук з гэтымі ўсімі, там яны выкарыстоўвалі вельмі сучасныя гукі, рытмы для беларускіх песен. Я вось толькі зараз магу уявіць сабе, колькі яны, магчыма, хэйту маглі атрымаць ад тых людзей, якія казалі: не трогайце беларускае, не трогайце старадаўнія, навошта вы свае тренды і гэтыя ўсе гучкі суёце сюды. І яшчэ быў вельмі круты гурт, які таксама на мяне вельмі моцна мяне ўразіў. Гэта гурт «Крыві». Гэта іх першыя пласцінкі проста былі неверагоднымі. Па-першае, яны былі запісаны ў Нямецчыне, і гэта было вельмі якасна. Тое, што наколькі яны проста вынеслі, наколькі якасна яны зрабілі гэты матэрыял, наколькі гэта гучала крута, я проста да гэтага часу вось нават, можа, сёння і пераслухаю пасля нашай размовы. Як увогуле для вось такога сучаснага, такога міжкультурнага абмену, наколькі гэта важна, каб былі сярод польскіх, украінскіх, літоўскіх, латвійскіх песен яшчэ і беларускія? Наколькі гэта увогуле мае сэнс, калі ўсё, здаецца, ўсё ператварылася ў такі адзін сусвет, дзе дзесьці ёсць сваё насельніцтва, але усе перамяшаліся, усе параз'ехаліся. Гэта робіць нас намі, беларусамі. Ну, разнастайнасць гэта заўсёды файна. Богушевіч адказаў: навошта захоўваць? Богушевіч адказаў на гэта пытанне: каб не ўмерлі. Напэўна, пытанне такое даволі філазофскае, складанае, адначасова дужа простае. Каб годнасць сваю адчуваць, каб ніхто больш не мог табе локшыны на вушы навешаць пра тое, што мовы не існуе, і выдумлялі яе у кабінетах Сталіна. Та-та-та! Каб унікальнасць сваю падкрэсліваць, ведаеш, калі паставіць у адзін радок паляка, літоўца, украінца, беларуса, рускага, нават чэха, ніяк мы іх не адрознім. А вось мова, культура — гэта тое, што нас робіць унікальнымі. Я большасць свайго жыцця, зноў вернемся да таго, што я постсавецкай выхаваўчай традыцыі расла. Беларусы якія? Памяркоўныя, абыякавыя да жыцця і схільныя да самагубства. І я такая: во, бляха, не пашанцавала. А потым я даведалась, я побачила, я сама такой стала, і я ведаю зараз, што беларусы якія? Правільна, неверагодныя. Астатняе — масавы гіпноз. Трэба захаваць сваю культуру, тады мы атрымаем гэты імунітэт, нам больш ніхто ніколі не зможа сказаць, што мы народзец, што мы там памяркоўныя, ці то што. Трэба захаваць. Каб не ўмерлі. Як захаваць і як выкарыстаць для сябе? А з чаго лепш за ўсё пачаць, каб вось калі вырашыў
зацікавіцца тэмай спеваў, каго паслухаць, куды падпісацца, не ведаю, што пачытаць. Калі вось вырашыў, што так, адгукаецца, трэба неяк адукавацца на гэтую тэму. Спасылачкі, дарэчы, мы размесцім пад гэтым выпускам, яны будуць. Я лічу, што пачынаць з нейкіх старадаўніх там кніжак нельга. Мы усе сучасныя людзі, мы усе хацім, каб было хутка, цікава, разнастайна, лепш са спецэфектамі. То бок пачніце, напэўна, з сучаснай музыкі, з той жа з шумы і высацейвы. І калі вам адгукнецца, калі вы вось гэтую этніку там расчуеце, можна ўжо пераходзіць на такое больш натуральнае і больш этнічнае. Ведаеш, што ёсць такі польскі гурт, яны спяваюць народныя песні розных краін света. Яны завуцца лабараторыя музыкі, штосьці такое. Я знайду вам спасылачку. І вось у іх на канале гэта дзяўчаты, яны такія, ведаеш, троху нібыта чараўніцы з распушчанымі валасамі, у іх такія пер'і, сукенкі такія длінныя. Яны на барабанах, на нейкіх лязгаюць неверагодных музычных інструментах. І вось самая папулярная песня ў іх на канале, 4,5 мільёна прасмотраў, гэта наша балада 12-го стагоддзя беларуская «Што і па мору». Все ведаюць «Што і па мору». Ой, ведаеце, дакладна, у яе не так давно папулярызавалі, пасля 20-го года спяваліся. Вось дзяўчаты спяваюць гэтую песню, гэта этніка, нічога там ніякіх сучасных матываў. Але вось пачуеце, адчуеце гэты грукат рытма ўнутры, калі падабаецца, далей ўжо можна шукаць усё, што толькі можна. Зараз так крута стылізуюць народныя строі, нават пад сучаснае жыццё. Глядзіце ўсё, што ёсць, проста мультымедыйна дастаць у інтэрнэце, бо кніжкі гэта складана, трэба кудысьці ісці, бо трэба іх лістаць, гэта ўжо для такіх, для больш прадвінутага ўзроўню. А яшчэ ведаеце, што мяне дагэтуль суцішае і дорыць надзею, што сярод усёй гэтай чарнаты, якая зараз адбываецца ў Беларусі, калі кафедры нацыянальнай культуры зачыняюцца ў нацыянальным культурным універсітэце, рэпрэсуюць музыку, саджаюць за кніжкі і так далей. Дужа шмат ініцыятыў адбываецца, нават у Беларусі, і па-першае, у Беларусі, імпрэзаў, экспедыцый, даследаванняў. Хадзіце, сачыце за гэтымі экспедыцыямі, з'ездзіце, патанцуйце народныя танцы, размаўляйце гэтымі людзьмі. Я думаю, што адсюль пачнецца гэты шлях, а яшчэ спявайце. Вось вы пачуеце і высатыва. Пачніце з песні «Пан» і высатыва, і з песні «Рана» шума. Яно не можа не закрануць, гэта тое, што на рускай мове кажучы качает. Ведаеце. Я зараз задумаўся падчас тваёй прамовы, думаўся пра тое, што народныя спевы, нягледзячы на тое, што як бы можа падацца, што яны там старадаўнія, яны з такіх нейкіх увогуле такіх барадатых часоў, з такіх даўніх, што нават немагчыма там уявіць. Але яны для свайго часу таксама былі сучаснай музыкай. Ну, то бок, калі яны выконваліся, яны там, не ведаю, дапісваліся, дадумываліся вось там тады, калі жылі людзі. І таму тое, што зараз народныя песні маюць апрацоўку і таксама дапісваюцца і дадумваюцца, гэта цалкам натуральны такі працэс, які, ну, як бы і мусіць быць. Цалкам натуральны, я ў гэтым упэўнена. І ведаеш, што трошачку такое, не падабаецца мне такая плынь, вось сярод тых, хто спявае народныя песні ў Беларусі, ёсць такія мастадонты, спецыялісты, которые дуже-дуже сур'ёзна ставяцца да усяго наконт народных песень. То бок, калі гэта песня палеская, ты не можаш ці то крышачку вымаўлення сапсаваць, ці то крышачку гучання сапсаваць, бо на Палесе пелі адной манерай, людзі на Падняпроі іншай, на поўначы яшчэ іншыя і так далей. Вось гэтыя людзі нават, я чула такое меркаванне, што калі не трымаеш усе гэтыя правілы, так не спявай
на палесе так не спявалі. А я так сядзела аднойчы, пра гэта гаварыла сваёй настаўніцы. Светлана Сергеевна, прывіт, ужо другі раз вас ці трэці ўзгадваю. І вось мы з ёй разважалі і прыйшлі да той высновы, што так нельга, так не можа быць, бо мы ўсе народ, і перасэнсоўванне, перапіванне народных песен — гэта натуральны такі працэс. Нават народныя песні, калі у адной вёскі спелі, ці то на полі дзесьці спелі, хтосьці штосьці пачуў, дапеў на свой лад, і у першапачатковым выглядзе дакладна песня ні адна не дайшла да нас. Хтосьці штосьці дабаўляў туды і сюды, хтосьці захацеў уніз пайсці, дзе хтосьці хадзіў наверх па мелодыі, хтосьці карацей ноту спець, хтосьці дайжэй. То бок, калі не было тэхналогій, каб усё гэта запісаць і захаваць, і дакладна ведаць, колькі цягнецца тая ці іншая нота, усё гэта такое было жывое, рухалася ў розных напрамках. То бок, я лічу, спявайце, нават калі не можаце, нават калі забыліся, дадумайце. Гэта народная творчасць, як атрымалася, так і добра. А прафесіяналы заўсёды будуць, яны захаваюць так, як нібыта трэба для даследаванняў, для навуковага падыхода. Народная песня — гэта пра такі вайб і пра пачуццё. Як адчуваеце, так і спявайце. І пра жыццё, дакладна. Мне падаецца, што вось гэта сітуацыя з профі, яна як бы пра класіку. Ну, то бок, ведаеш, у трэка ёсць кананічнае гучанне і ёсць рэміксы. І вось часам бывае, што рэміксы значна мацнейшыя, чым арыгінал, таму што, ну, там зрабілі пад сваё маўленне, зрабілі пад сваю нагоду, дабавілі туды там нейкія бубны, гуслі, там яшчэ нешта, і так песня жыве, і так яна працягвае жыць, і гэта вельмі крута, тое, што можна такім чынам цягнуць. Вельмі крутая размова. І, канешне, пад самы канец я быў бы не я, калі б я не попрасіў цябе заспяваць што-небудзь такое каротенькае на твой выбар, на твой густ. Што б ты магла такога цікавага, класнага? Толькі распавядзі пра гэта. Добра. Слухай, люблю купальскія песні больш за астатнія. Я шмат які люблю, але вось купальскія люблю больш за астатнія. Падабаецца мне гэты магічны нейкі сэнс, чароўны, пра тое, што кожны можа шчасце сваё знайсці, пра каханне, пра моладзь, пра вогнішча, пра ўсё гэта, пра варажбу. То бок, заспяваю табе купальскую песню. Песня цікавая тым, што ў сёлах час ад часу купалка — гэта прыгожая дзяўчына на вёскі. Яе ўпрыгожвалі, яна ішла па сялу з моладзі, яны спявалі. І вось я заспяваю купальскую песню. Я зноў так, я яшчэ вучуся, калі што, выбачайце, трэба трошку пакакетнічаць. Ну, я так і зраблю. Шла купалка по вулице, шла купалка по вулице, просить хлопцаў на ігрыш. Ой, не пойду я, купалочка, не пойду я, купалочка, не пойду я, темна ночкой. Ой, буду жито пильновать, каб ведьма не заломала. Ой, каб ведьма не заломала, каб ведьма не заломала, коров молочко не отбирала. А у коровки круте рожки, а у коровки круте рожки, я на ведьме очки. Вось такая песня пра жыта, купалку, кароку і хлопцаў на ігрышчы.
Воля, вялікі дзякуй табе. Вельмі класны фінал для падкасту. Такого у нас яшчэ не было. Сёння мы размаўлялі пра народныя спевы, наколькі гэта важна для нас, для беларусаў, каб захаваць сябе, сваю спадчыну для сваіх нашчадкаў. Вялікі дзякуй, Воля. Калі можаш, наконец, што-небудзь можаш пажадаць нашым слухачам. Дзякуй вялікі, Дзеніс, за размову. А слухачам я зычу знайсці свой беларускі трэк, каб, ведаеце, ён быў такі, каб вы яго на нейкіх святах з сябрамі. Ведаю, што зараз уключым. Вы яго ўключылі, і все пад яго танчылі. Хай будзе які заўгодна, ці то сучасны тыц-тыц ад шумы, ці то бабулін-бабулін, пад які вы все будзеце цягнуць гэтую песню. Каб кожны, знаеш, у мяне такі есть. Калі я упэўнена, што ведаеце, калі што сучаснага беларускага ўключыць, я скажу, шума рана. Абавязкова паслухаю, таму што я зараз крыху вываліўся з беларускай музыкі і нават не да канца ведаю, пра што ты кажаш. Але пасля гэтага выпуску дакладна паслухаю. Дзякуй, паважаныя слухачы. Хутка пачуемся зноў. Яшчэ больш цікавых тэм нас чакае ў будучыя месяцы, ў будучыя выпускі. Будзем разам. Гэта 42 падкаст і Дэні. Да новых сустрэч!